Вітаю вас, дарагія сябры, на тэлеканале «Беларусь-4 Брест». Вы глядзіце Міністэрства дзяцінства. Калі мы рыхтаваліся да гэтага выпуску, мы задумаліся пра тое, што сучаснасць проста немагчымая без друкаванага слова. І работа журналіста, у тым ліку на тэлебачанні, і вашая вучоба ў школе, і проста сучасная тэхніка. Усё гэта ёсць дзякуючы друку. Як развіваліся друкарні з часоў Скарыны, пра гэта сёння і даведаемся. А зараз сустракайце удзельнікаў нашага сённяшняга пасяджэння. Софія. Добрый вечер. Варвара. Вітаю вас. І Наста. Прывітанне, сябры. Рада вас вітаць, паважаныя міністры, у нашым міністэрстве дзяцінства. І традыцыйна давайце прадставімся, хто з вас, які міністр сёння, калі ласка. Я міністр гісторыі друку. Я міністр друкаванага слова. Я міністр сучасных тэхналогій у друку. Сённяшняе пасяджэнне будзе прысвечана друку, друкарам і друкарням. І гэта абсалютна не выпадкова. Звычайна ў гэтыя дні ў Беларусі адзначаюць дзень беларускага пісьменства. Летась гэтае свята прымала Брэсцкая вобласць, Івацевічы. Ну, а сёлета яно праходзіць у Лідзе. Вероніка, вы маеце рацыю. Сёння ў беларускім пісьменстве уявіць без друкаванага слова проста немагчыма. І мы вельмі ганарымся, што наш зямляк Францыск Скарына першым ва ўсходняй Еўропе пачаў друкаваць кнігі. А яшчэ, сябры, давайце ўзгадаем, што і брэсцкая друкарня стала месцам з'яўлення сапраўдных друкаваных перлін. Паважаныя міністры, зараз разам з тэлегледачамі я вам прапаную апынуцца ў сапраўднай скарынаўскай друкарні з дапамогай алфавіта. Я вам буду называць літары, ну а вы звязаныя з імі словы. Итак, міністр Наста, вам дастаецца літара В. Што скажаце? Варштат друкарскі, друкарская машына, прылада для шматкратнага атрымання аднолькавых адбіткаў. Так, а літара Г? Гравюра. Скарына выкарыстоўваў гравюру ў сваіх кніжках і ў якасці ілюстрацый. Міністр Софія, літара Д. Друкарня, друкар. Тут усё проста і зразумела. Друкар – гэта той, хто друкуе кнігі, а друкарня – гэта месца, дзе гэта адбываецца. А калі літара К, напрыклад? Колер. У першадруку звычайна выкарыстоўваецца чорны колер. Таксама у некаторых выданнях Скарына выкарыстоўваў яшчэ і чырвоны. Міністр Варвара, вам дастаецца літара П. Псалтыр. Першая кніга, якую надрукаваў Скарына, выйшла ў свет 6 жніўня 1517 года. А літара Т? Тытульны ліст. Звычайна першы загалоўны аркуш кнігі. Першым у крыліцкім друку такі ліст увёў Скарына. Наведаць старадаўнюю друкарню можна, гуляючы па вуліцах горада Брэста. І зрабіць гэта могуць як госці, так і жыхары нашага горада. У нас нават і відэа ёсць. Глядзіце, калі ласка. Прывітанне, сябры, мяне завуць Дамініка. І я жыву ў горадзе Брэсце. Мне вельмі падабаецца гуляць па вуліцы Савецкай. Па Савецкай многа розных славутасцей. Глядзіце, гэта мурал, прысвечаны брэсцкай друкарні 16 стагоддзя. Давайце пачытаем, што тут напісана. У Бярэсце была надрукавана сусветная вядомая радзівілаўская Біблія. Найбольшага росквіту друкарня дасягнула пад кіраўніцтвам вядомага асветніка, аднаго з паслядоўнікаў Францыска Скарыны, Цыпраяна Базыліка. За 17 гадоў было надрукавана больш за 40 кніг. Пазналі, гэта помнік тысячагоддзю. Глядзіце, тут ёсць і Мікалай Радзівіл Чорны, дзякуючы якому з'явілася брэсцкая Біблія. Чытайце разумныя кніжкі і глядзіце Міністэрства дзяцінства, а я развітаюся з вами. Вось так, сябры, пакрысе мы ад гісторыі друку пераходзім да сучаснага друкавання. І зараз я вам прадстаўлю ганаровага госця нашага сённяшняга пасяджэння. Гэта дырэктар брэсцкай друкарні Іванісік Ірына Владзіміраўна. Сустракайце, сябры. Добрый дзень, паважаныя міністры, Вероніка, гледачы. Мы таксама вельмі рады вас вітаць, Ірына Владзіміраўна, ў нашым міністэрстве дзяцінства. Усё ж такі, што такое друк? Друк – гэта перанос або адбітак інфармацыі на нейкую паверхню. Папера або шкло, і яшчэ ёсць шмат матэрыялаў, на якія можна рабіць адбіткі. Гэта і ёсць друк.
Сучасны друк гэта вельмі вялікая колькасць адбіткаў. Не адзін, не два, а тысячы і дзесяткі тысяч. А вось цікава, Ірина Владимировна, а калі вы даведаліся, што такое друк і друкаванае слова? Я думаю, што ў дзяцінстве, калі прыходзіла газета у паштовы яшчык, паштоўкі раней прысылалі, не смс, як зараз, а віталі друг друга паштоўкамі. Калі бацькі чыталі кніжкі, гэта таксама друк. З самага маленства я даведалася, што такое друк. Скажыце, калі ласка, што гэта за такія цудоўныя літары? Гэта літары, з якіх у нашай друкарні ў брэсцкай раней, мабыць, у 20 стагоддзі адбываўся друк. Іх было намнога больш, але гэта ўсё, што засталося, таму я взяла паказаць вам. Чаму яны такія вялікія? З іх адбываўся друк вялікіх лістоў афіш. Калі паглядзець, то гэта не звычайная літара, а як быта ў люстэрка. Адбітак, так? Адбітак, да. Калі мы прыкладзем яго на папер, ён будзе ўжо правільным. Это я вам показала вялікія літары, а яшчэ вось такія. Зусім маленечкі. Зусім маленечкія, з іх, мабыць, друкавалі газеты. Глядзіце, што гэта за Т. літара Т. Это кропка. Ох, Кост. якая она вялікая. Калі ласка. Костка вельмі вялікая. Это маглі быць загалоўкі ў часопісе. Ну тут таксама, як адбітак у люстэрку, зможаце прачытаць, што там напісана. Рэспубліка Беларусь. Яшчэ раз звернем увагу нашых тэлегледачоў, тое, што з дапамогай менавіта вось такіх літар і адбываўся раней друк. Зараз такога няма. Толькі ў музеі можна пабачыць, і яшчэ ў міністэрстве дзяцінства таксама можна пабачыць. Как стаць сучасным друкаром? Якую трэба мець адукацыю і дзе вучыцца? В нашай рэспубліцы я ведаю, што ёсць дзве установы. Гэта ў нашай сталіцы паліграфічны коледж, дзе непасрэдна навучаюць друкароў, і Беларускі дзяржаўны тэхналагічны універсітэт, дзе можна атрымаць адукацыю інжынера-тэхнолага, інжынера-механіка, паліграфічных вытворчасцей. Ірына Владимировна, у нас да вас набралося шмат пытанняў пра сучасную друкарню. Нават мы запісалі ў нататніках. Давайте я на ваши пытанні пра сучасную друкарню адкажу ўжо непасрэдна ў самой друкарні. А мы запрашаем паважаных міністраў і нашых тэлегледачоў наведаць брэсцкую друкарню. Паважаныя міністры, мы з вами знаходзімся ў сучаснай брэсцкай друкарні. Заснаваная яна ў 1939 годзе і працуе паспяхова па сей дзень. Працуе ў нас 90 людзей, як жанчыны, так і мужчыны, 50 на 50. Таму, я думаю, вам будзе цікава паглядзець, чым мы тут займаемся. Ірина Владимировна, у старадаўніх друкарнях друкавалі кнігі, а мы ведаем, што ў сучасных друкуюць і газеты. Як гэта адбываецца? Сучасныя газеты друкуюцца наступным чынам. Рэдакцыі па электроннай пошце прысылаюць нам ужо гатовыя старонкі газет. Яны называюцца поласы. Аператары нашай друкарні іх расстаўляюць у адпаведным парадку, рыхтуюць монтажы, выводзяць іх на спецыяльным абсталяванні. Замест літар, які я вам показывала, зараз інфармацыю пераносіць на такія алюмініевыя аркушы вялікія, лазер. І пасля гэтага на спецыяльнай друкарскай машыне адбываецца друк газеты. У нашай друкарні на сённяшні дзень друкуецца панад 43 газеты. Як Брэсцкай вобласці, так і нашых суседняй Гродненскай вобласці. Гэта Гродненская правда, абласная газета Гродна, і газета «Азара» таксама, это наша Брэсцкая абласная газета. Газеты павінны друкавацца дзень у дзень. Рэдакцыя ў 17 гадзін прысылае файлы, у 19 ужо газета павінна быць у машыне пошты. Наша абсталяванне сучаснае, вельмі хуткасныя, супрацоўнікі працуюць аператыўна, каб газета належным часам хутка дайшла да чытача. А што гэта за папера, на якой друкуюцца газеты? Папера называецца газетная. На ёй якраз і адбываецца друк газеты. Таму і назва такая газетная папера.
А як сёння адбываецца падрыхтоўка да друку? Як сёння наносіцца тэкст і на што? Калі выводзіцца алюмініевая пласціна, на якую лазерам наносіцца тэкст, гэта пласціна вельмі тонкая, і на друкарскую машыну яна замацоўваецца на круглы барабан. Потым спецыяльная фарба прыстае да гэтых літар, якія выжыгались лазерам. Фарба знаходзіцца ў адным з адсекаў. Ёсць яшчэ адсек, дзе знаходзіцца спецыяльны раствор, які не дае, каб фарба всю пласціну пакрывала. Фарба застаецца на літарах і пераносіцца на газетную паперу. А што вы скажаце наконт школьнай прадукцыі? Нашы прыгожыя дзённікі і шыткі, гэта таксама робіцца ў друкарні? Так, гэта ўсё звычайна робіцца ў друкарні. Альбомы для малявання, дзённікі, шыткі, таксама падручнікі, гэта ўсё робіцца тут. А што гэта за машыны? Гэта машыны, на якіх адбываецца складванне аркушоў. Спачатку лісты друкуюцца на друкавальных машынах, а потым яны складваюцца на вось гэтых машынах, яны называюцца фальцывальныя машыны. Гэта машына, на якой адбываецца рэзка паперы або ўжо гатовых аркушаў. Мы ведаем, што Скарына раней друкаваў кнігі ў чорным і часам у чырвоных колерах. А ў якіх колерах адбываецца друканне сёння? На сённяшні дзень друк можа быць рознакаляровы. У нашай друкарні гэта ўсё магчыма. А ўсё ж такі, кнігі вы друкуеце? Канешне, асабліва мастацкую літаратуру. Вельмі спадзяюся, што вы таксама станеце аўтарамі добрых кніг. Я ў свой час абяцаю іх вам надрукаваць. Напрыклад, гэта можа быць кніга нашых успамінаў, як мы работалі міністрамі ў Міністэрстве дзяцінства. Асобны раздзел мы прысвяцім нашай камандзіроўцы брэсцкай друкарні. Нам вельмі спадабалася, гэта сапраўднае чараўніцтва. Я вам хачу падарыць дзённікі, якія надрукаваны ў брэсцкай друкарні. Хай у іх будуць толькі добрыя адзнакі. Дзякую! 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 Ірына Владимировна, дзякую вам вялікі за такую, як на мой погляд, вельмі цікавую і вельмі пазнавальную экскурсію на брэсцкую друкарню. Цяпер нашыя гледачы дакладна будуць ведаць, калі будуць адкрываць шыткі, дзённікі, календары, дзе былі яны надрукаваныя. Дзякую вам вялікі. Але ўсё ж такі, паважаныя міністры, нам яшчэ неабходна з вами трошачкі папрацаваць і падвесці вынікі. Што скажаце, сябры? Беларусь – гэта радзіма першадрукара Францішка Скарыны. Беларускае пісьменства немагчыма без друкаванага слова, якое стала сапраўдным культурным багаццем нашага народа. Сучасная друкарня высокатэхналагічная і якасная. Штодзённае жыццё немагчыма ўявіць без друку. Ірына Владимировна, калі ласка, азнаёмцеся з высновамі нашых міністраў, ну і калі згодны з нашым рашэннем, калі ласка, стаўце свой. Выдатная выснова. Міністэрства дзяцінства ухваляе вашае рашэнне пячаткай. На гэтым пасяджэнні Міністэрства дзяцінства завершана, але заставайцеся разам з намі, бо наперадзе нас яшчэ чакае чытанка. Дарагія сябры, сёння мы разам з вами даведаліся, што беларускі друк мае багатую гісторыю, а таксама паспяхова развіваецца і сёння. І зараз мы прачытаем верш пра першадрукара Скарыну, а напісаў яго Васіль Жуковіч. У справах цудоўных вялікага сына святло-старажытнай адметнай краіны. Ён першадрукар, ён перарок мудрых кніжак. Францішак Скарына, Скарына Францішак. У чутым далёка, шырока вядом, ёсць подых, ёсць рэха вясновага грому і ёсць цудадзейная гаючая ціша. Францішак Скарына, Скарына Францішак. Жыве яго слова, у ім дух адраджэння, малітва замова, супроць адчужэння. Хвала табе, маці, святая краіна, што ты акрыліла пра мудрага сына. Дзякую вам, сябры, за тое, што сёння вы былі разам з намі. Ну а мы ж развітваемся і сустрэнемся роўна праз тыдзень на тэлеканале Беларусь 4 Брэст у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!